Третий год трывае поўнамаштабнае ўварванне, ганебная вайна пуцінскай Расіі супраць Украіны. Трэці год трывае не менш ганебная супраца беларускага рэжыму з пуцінскай Расіі, а беларусы ў бессільным гневе сціскаюць зубы, перажываючы гэта як уласны сорам. Трэці год у Беларусі трываюць усё люцейшыя рэпрэсіі за любую праяву спачування Украіне, падтрымкі яе. Разам з тым, з 24 лютага 22 беларусы сочаць не толькі за палітычнымі навінамі, але за усімі праявамі украінскай культуры, украінскай літаратуры, якая паўстае насуперак расійскай экспансіі. Культурай, літаратурай, якая зрабілася больш, чым найлепшыя словы ў найлепшым парадку. Справай выжывання Украіны і яе будучай непазбежнай перамогі. Культуры, літаратуры на уласнай мове, значнасць якой ва ўкраінскім люстэрку ўсё больш відаць з самім беларусам. Адсюль і пераклады з украінскай. Пераклады, якіх насуперак рэпрэсіям, супраць пісьменнікаў, супраць выдаўцоў, робіцца болей і болей. Нашмат менш, чым нам хацелася б, але і тое, што ёсць, часам здзіўляе. Шмат узаемных крыўдаў, якія, мабыць, непазбежна паўсталі пасля пачатку вайны, звязаныя найперш з тым, як недастаткова добра мы ведаем адно аднога. Найбліжэйшыя суседзі. Народы з настолькі блізкімі мовамі, што яны не патрабуюць ніякага перакладчыку. Таму пераклады ператвараюцца ў чысты акт сяброўства і падтрымкі. А яшчэ робяцца істотным дакументам сваёй эпохі, калі ты, перакладчык, пачуў важны голас і рэтрансляваў яго, перадаў сваім чытачам. Не стамляюся паўтараць, калі палітыка, ідэалогія падзяляе нас, папулістычна дзеліць на катэгорыі і нацкоўвае адно на аднога літаратура, культура, паэзія, проза, галасы, што прамаўляюць вельмі важны досвед, лучаць нас, гавораць пра любоў насуперак нянавісці. Таму настолькі варты ўвагі кожны беларускі пераклад з украінскай, які паўстае зараз. Прывітанне, сябры, з вами Андрей Хаданович, і мы пагаворым пра сучасную украінскую літаратуру ў беларускіх перакладах часоў вайны. Наш канал прызнаны экстрэмісцкім, таму узважвайце, лайкайце, дзеліцеся ім з аднадумцамі, калі вы ў бяспецы. Але незалежна ад таго, дзе мы, будзьма з культурай, чытаем па-беларуску і падтрымліваем Украіну як можам, кожны ў сваёй сітуацыі. А зараз бліцагляд найцікавейшага ва ўкраінскай літаратуры, што зусім недаўна прыйшло да нас у беларускім перакладзе. Поехали. Кніга, якую я трымаю ў руках, называецца «Слоўнік вайны», хоць гэта вельмі і вельмі незвычайны слоўнік. Кнігу напісаў выбітны адзін з найяскравейшых украінскіх паэтаў Астап Слывынскі. Але гэта не вершы. Хоць шмат паэзіі, такой, якая яна можа быць у першыя дні вайны, у гэтай кнізе ёсць. Шмат каму з нас пасля 24 лютага адняло мову. Рэальнасць выявілася такой, што наш паэтычны інструмент не паспяваў за яе адлюстраванне. Але шмат беларускіх творцаў тады, не могучы напісаць нешта сваё, сачылі за украінскімі галасамі і пачалі перакладаць. Мабыць, падобныя адчуванні былі і ёсць у многіх украінскіх творцаў. Напісаць нешта глыбока асэнсаванае, звязанае з вайною, патрабуе дыстанцыі, пэўнай адлегласці ў часе. Затое можна перадаваць галасы, як гэта робяць замежныя перакладчыкі. Астап Слывынскі звярнуўся да жанру нон-фікшн. Што значыць звярнуўся? Само жыццё, сама рэальнасць падказала. З першых дзён вайны Астап валанцёрыў на львоўскім вакзале, калі дзесяткі, сотні тысяч, а можа і нашмат болей людзей хлынулі далей ад гарачых
кропак, шукаючы бяспекі для сябе, для сваіх маленькіх дзяцей. Кожны дзень Львоў гудзеў чалавечымі галасамі, якія патрабавалі фіксацыі. Праз іх прамаўляла штосьці важнейшае, чым магла адлюстраваць пісьменніцкая фантазія. І Астап стаў гэтыя гісторыі слухаць. У адказ на простыя пытанні, як вы, як падарожжа, пачыналіся гісторыі. Гісторыі, якія потым, вяртаючыся дадому адпачыць пасля валанцёрскай працы, Астап Слывынскі спрабаваў наколькі можна дакладна запісаць, задакументаваць. Паэт з бездакорным паэтычным слыхам, ён знайшоў ключык, які гэтыя нібыта не мастацкія тэксты аб'ядноўваў у правільнае шматгалоссе. Ключык гэты жанр слоўніка. Само слова, якое ў часы вайны мяняецца. Штосьці сціраецца і прытупляецца, а пэўныя словы, наадварот, абвастраюцца настолькі, што аб іх можна параніцца. Прыхаваныя дадатковыя сэнсы, якія выходзяць на першы план і аж крычаць пра змененую рэальнасць, а разам з тым пра тое, што ў любой сітуацыі чалавек застаецца чалавекам і як мярзота толькі ўзмацняецца у пэўныя неспрыяльныя часы, так чалавечнасць толькі падкрэсліваецца. Словы, з якіх складаецца мова любові і мова ненавісці. Словы, якія сведчаць таго, як было, яшчэ доўга не будзе. А што будзе і як будзе, на гэта выразна намікае слоўнік вайны. Цытую Слівінскага. А потым нам яшчэ давядзецца адбудоўваць мову. Каб свечка перастала быць акопную, каб птушка зноўку ўвабралася ў пер'е, каб кветкі перасталі плівацца агнём, каб падвал зноў зрабіўся жытлом салодкага варэння і бульбы вусатай, каб цяпло зрабілася цёплым, не патыхаючы цеплікам, як нашым дзядам аддавала цеплушкай. Мову адбудоўваць найцяжэй, бо нават калі мы ўставім усе шыбы, яны застануцца аконнымі проймамі. І сцяна, пафарбаваная свежа, нічога не будзе значыць, калі не будзе за ёй другой. І нават пасцяліўшы дываны, мы не перастанем думаць пра моцнасць перакрыццяў пад імі. Так вайна агаліла нашы дамы да шкілету, здзерла з нас скуру, каб лягчэй можна было праверыць, ці яшчэ б'ецца пад ёю сэрца. Сэрца б'ецца, і мы супакойваемся. Такім стала значэнне слова «спакой». Але ці ўдасца нам вылічыць слова «мір», каб з яго не высыпаліся ўзброеныя да зубоў акупанты? Ці ўдасца адбудаваць нам слова «братэрства», каб ад яго не душыла ў горле? Кніжка выклікала імгненны шырокі рэзананс, пераклады на самыя розныя мовы. Толькі мне даводзілася трымаць у руках некалькі такіх перакладаў. Напрыклад, польскае перастварэнне слоўніка вайны. Слоўнік вайны неўзабаве выйдзе ў Злучаных Штатах. На міжнародным фестывале слоўнік вайны агучвала знакамітая акторка Тильда Свінтон, напрыклад. Слоўнік вайны выйшаў у Японіі і меў там вялікі розгалас, прызнаны найлепшай замежнай кнігай нон-фікшн. Слоўнік вайны з'явіўся і па-беларуску ў добрым перастварэнні Ірыны Герасімовіч. Зразумела, такая кніга сёння не можа быць надрукаваная ў самой Беларусі, таму яна з'явілася ў замежным выдавецтве, ці нават як масток паміж двума выдавецтвамі, нямецкай фотатапетай і беларускім выдавецтвам Галіафы. Кніга выйшла ў межах акцыі 33 кнігі для іншай Беларусі. Вось некалькі такіх артыкулаў з слоўніка вайны па-беларуску. І няхай першым будзе само слово «артыкул». Адразу трэба сказаць, што ў Астапа Слівінскага было шмат суаўтараў. Гэта кожны голас, яго носьбіт ці носьбітка. Але гэта таксама іншыя людзі, якія падслухоўвалі, запісвалі і дзеліліся гэтымі запісамі з Астапам, які гэта ўсё сістэматызаваў. Вось жа Юля з Кацюбінскага Кіеўскай вобласці. Я працавала СММшчыцай у рэтэйл-сетцы. Пісала пераважна камерцыйныя тэксты. Але пасля 24 лютага пачала спецыялізавацца на
артыкулах у двукосці. Артыкул – гэта калі мне звоняць і паведамляюць, што калегі Сергея больш няма з намі, і некаму трэба сказаць пра яго некалькі цёплых словаў. Артыкул – гэта тэкст, дзеля якога трэба паразмаўляць па тэлефоне з дачкой загінулай калегі Ірыны і не страціць дар маўлення. Артыкул – гэта залітая слязьмі клавіатура ноутбука і некалькі абзацаў пра 20гадовага калегу Дмітрія, закатаванага ў Бучы. Артыкул – гэта некралог. Але мы не можам вымавіць слова некралог, таму кажам артыкул. Цяпер, калі мне звоніць хтосьці і кажа, што трэба напісаць, я з заміраннем сэрца чакаю наступнага слова. Калі гэта пост, то ніхто не памёр. Калі артыкул, я па крупінках збіраю сябе дакупы і пачынаю шукаць словы, якіх ужо даўно бракуе. Пасля напісання артыкула я ні жывая, ні мёртвая больш за суткі. У маім партфоліа ўжо 7 артыкулаў. Або голас Наталлі з Кіеўшчыны. Слова «склеп». Акупанты выгналі нас з нашай хаты жыць у склеп. Сядзім сярод бульбы. Унук з пластыкавай талеркі рукамі грэчку выбірае. Просіцца на двор, бо ж вясна, дзіця гуляцца хоча. І тут раптам пытае: «Бабуля, а як будзе па-іхняму? Не забівай мяне». Добра, што словы і тэксты ў кнізе вельмі розныя. Словы, ад якіх сціскае горла і хочацца заплакаць, і словы, якія перадаюць цепло падтрымкі. Ёсць і словы, дзе застаецца прастора для усмешкі, для самаіроніі, бо не толькі ж плакаць і скардзяцца. Словы, дзе смех так напраўду хавае вельмі сур'ёзныя рэчы. Вось артыкул, адпаведна, слова «душ». Ад Александра з Бучы. Я здагадваюся, хто гэты Александр. Выбітны паэт, сусед Сергея Прылуцкага па Бучы, Александр Моцар. Душ. Падчас шквальных абстрэлаў прымаць душ не раю. Губляецца ўвесь смак гэтай працэдуры. Пастаянна назаляе думка. Калі зараз накрыюць, так і застануся ахвярай вайны з намыленым голым азадкам. І, мабыць, падзялюся выказваннем Вадзіма з Канатопа, голасам, пасланнем не толькі украінцам, але кожнаму сённяшняму беларусу і беларусцы. Свабода. Свабода – гэта такая штука, якой ніхто табе не здабудзе. Ніхто табе не дасць свабоды, не падаруе, і ні ад кога яе нельга чакаць. Толькі сам сабе яе можаш зрабіць. Так, handmade, смяецца. Не існуе фабрык свабоды, не сырыйны прадукт. Дзякуй Астапу Слывынскаму, яго чуласці, ягонай эмпатыі, ягонаму густу за гэтае дасканала выбранае шматгалоссе. Што ўжо ёсць фактам не толькі найнавейшай літаратуры, але і гісторыі новай Украіны. Другая пазіцыя і другая кніга, пра якую хочацца распавесці, з'явілася ў выдавецкай серыі «Фляўбаум», што паўстала з ініцыятывы нашай нобелеўскай лаўрэаткі і, дарэчы, ураджэнкі украінскага Івана Франкоўска Святланы Алексеевич. Марыя Матіёс «Салодкая Даруся». На вокладцы кнігу рэкамендуе сама набелістка. Раман украінскай пісьменніцы Марыі Матіёс называюць трагедыяй адэкватнай 20-му стагоддзю. Перад намі разгортваюцца старонкі прыватнага жыцця на фоне эпічнай украінскай гісторыі. Гэтую кнігу варта сёння прачытаць кожнаму, каб зразумець, чаму наша мінулае робіцца нашай будучыняй, і падумаць над тым, як выбрацца з гэтай пасткі. Літаратарка мае рацыю. Кніга занурае нас у трагічную гісторыю, у кашмар, які ніяк не хоча скончыцца. Кніга адна з найтрагічнейшых старонак крывавых земляў, як іх, а наша бацькаўшчына таксама там акрэсліў гісторык Тімаці Снайдер. Кніга, якая магла б стаяць на паліцах паміж знакам бяды і аблавай Васіля Быкова і найнавейшым раманам «Па што ідзеш, воўча» Евы Віжнавец. Кніга, калі казаць пра ўзрост пісьменнікаў, прамежкавае неабходнае звено паміж Васілём Быкавым і Евай Віжнавец. Усе пералічаныя кнігі пра тое, што нашым радзімам ніколі не давалі спакою агрэсіўныя суседзі.
Але разам з тым ёсць штосьці трывожнае і ў нас саміх. Нас знішчаюць акупанты, але з іншага боку мы дапамагаем акупантам знішчаць адно аднаго. Гэта не Сталін напісаў мільёны даносаў на суседзяў. І доблесныя чекісты, якія стрылялі ў патыліцы нашым продкам, насілі між іншага як украінскія, так і беларускія прозвішчы. Кніга, як і воўча вежнавец, адметная мовою, уквечаная самымі рознымі экзатызмамі і цікавосткамі. Спробай перадаць гуцульскую моўную стыхію. Падзеі адбываюцца на самым захадзе ўкраіны ў гуцульскім горным селе. І сама мова персанажаў гучыць вельмі незвыкла, магічна, паэтычна, казачна. Вось толькі гаворка пра страшную казку. Сюжэтна спалучаныя тры гісторыі, тры драмы жыцця. Падзагаловак кнігі так і кажа: драма на тры жыцця. Дзе чытач рухаецца ад 70-х гадоў 20-го стагоддзя да 30-х і 40-х, дзе мы спачатку бачым вынікі драмы, а потым нам паказваюць яе прычыны, дзе малюецца супольны лёс двух пакаленняў і 4 трагедый. Так напраўду магло быць драма на 4 жыцця. У нас 4 праблемныя героі, кожны з сваёй драмы. Але пагадзіцеся, лічба 3 нашмат магічней. Дарослая ўжо жанчына Даруся, Дарына, якая перажыла траўму, што так і не загаілася. Гераіня выглядае вар'яткай, жыве на сваёй хвале, доўгія гады не гаворыць. Гераіня анемела, гэта істотна для ўсёй ідэйнай задумы кнігі. Але гераіню не называюць звар'яцелай, яе па-суседску называюць салодкай. Што ёсць з аднаго боку знакам пяшчоты, але з іншага боку, чым глыбей чытач пагружаецца ў кнігу, тым больш гэтае слово напаўняецца іранічнай гаркотаю. Ледзь толькі Дарына ці Даруся бачыць цукерку ці чуе пра яе, у яе пачынаюцца прыступы невыноснага галаўнога болю. Чытач адразу арыентуецца, што, мабыць, у той колішняй траўме вінаватыя ласункі. І гэта ў галоднай Украіне 30-х-40-х, дзе людзі рэдка бачылі штось салодкае. Маленькі раман ці аповесць, можна і так вызначыць жанр, адразу бярэ чытача за горла і б'е яго па галаве моцнымі трагічнымі вобразамі. Тут няма нюансаў і паўтаноў. Аўтарка малюе шырокімі мазкамі. Часам, можна сказаць, піша капслокам і павышае голас, а потым яшчэ ўзмацняе яго. Часам балансуе на мяжы з суцэльным кічам, але ніколі гэтай мяжы не пераходзіць. У выніку кніга выйшла зусім не герметычнай. Роўна 20 гадоў таму, калі яна была надрукаваная, яна адразу здабыла сабе сотні і сотні тысяч чытачоў і чытачак. 200 і больш тысяч прададзеных экземпляраў. Гэта не абы-які літаратурны поспех. Марыя Матіёс, аўтарка гэтай кнігі, робіцца мэга вядомай літаратурнай зоркай. Кніга пра тое, што на нашых землях мы ніколі не былі яшчэ суб'ектамі сваёй гісторыі. Мы знаходзіліся пад панаваннем, пад нейкімі замежнымі рэжымамі, пад румынамі, пад мад'ярамі, пад немцамі і, канешне, пад саветамі. Аўтарка паказвае жахлівую пераемнасць у дзеянні сталінскіх карных органаў і ўжо позняй савецкай адміністрацыі, якая, магчыма, зрабілася мякчэйшай, але ніяк не больш прыязная людзям. Пакутуюць гуцулы, украінцы 30-х гадоў, пакутуюць і ў 70-х. Мабыць, найважнейшая тэма траўмы, паўтаруся, і посттраўматычнага сіндрома. Нас так скаланая трагедыя, што мы замаўкаем і доўгія дзесяцігоддзі не гаворым пра гэтую, магчыма, выцесненую, прыхаваную трагедыю, але ж яна ад гэтага нікуды не дзяецца. Прыгадаем сваіх дзядуль і бабуль, ці шмат яны казалі пра вайну, а пра Халакост.
а пра сталінскія рэпрэсіі. Маўчанне ў сэнсе чалавечай трагедыі і маўчанне ў сэнсе трагедыі цэлай нацыі, цэлай краіны. Каты прымушаюць нас замаўчаць паасобку. Імперыя, якая здушвае нас, прымушае нас маўчаць як нацыю. Нашых галасоў не чуваць, яны губляюцца ў наратывах больш магутных суседзяў. Две сюжэтна звязаныя траўмы і два сюжэтна звязаных маўчанні, якія арганізоўваюць гэтыя тры гісторыі ў адно. Гвалт, згвалтаванне, істотна, што гэта робяць савецкія памежнікі і жанчына, якая нібыта забылася пра гэта і апавядае гісторыю толькі на мяжы смерці, ўжо фактычна ведаючы, што ёй не жыць. І траўма маленькай дачкі, згвалтаванай маці Матроны, 10гадовай Дарынкі, якая ў выніку вар'яцее і немее. Вынік бездакорна спланаванага псіхалагічнага катавання, якое праводзіць на ёй сталінскі НКВДшнік. І трагічныя два бакі аднаго медаля. Гвалт, які прыходзіць ад знешніх ворагаў, ад акупантаў, які працягваюцца нібыта ўжо ў нашым асяродку, сярод сваіх. Сямейны гвалт як непазбежны вынік гэтага. Трагедыя і адначасова злачынства мужа, які, пачынаючы падазраваць і рэўнаваць сваю жонку, тую самую ахвяру гвалта, што заканчваецца ўжо сямейнымі лютымі пабоямі. Як гэтага яшчэ шмат у нашай супольнай гісторыі і нашай супольнай сучаснасці. Не буду спойлерыць, скажу толькі, што Марыя Мацеёс, магчыма, уважлівая чытачка іншых вялікіх кнігаў, штосьці відавочна адсылае да Васіля Быкова, а штосьці да літаратуры 19 стагоддзя, да Праспера Мерімэ. Перачытайце маленькую навелу Матэо Фальконе пра юнага хлопчыка, Фортуната, які, трапляючы ў хітрамудра расстаўленую паліцэйскую пастку, як бы наіўна не хочучы здраджвае сваім. Гісторыя, якая па-свойму паўтараецца і аукаецца ў Марыі Мацеёс. Знайдзіце, прачытайце кнігу і паглядзіце як. Чыста быкаўская гісторыя, як немагчыма мірнаму чалавеку праслізнуць паміж жарнавамі гісторыі. Між відавочнымі акупантамі і нібыта сваімі. Між у быкаўскай версіі акупантамі і партызанамі, паліцаямі. У версіі Марыі Мацеёс савецкімі карнікамі і антысавецкімі паўстанцамі. Кніга пра тое, што нам рабіць з нашымі траўмамі, з нашай вымушанай нематой. Як растапіць зледзенелыя ў трагедыях сэрцы. Як выдабыць, выцягнуць чалавечы голас з той псіхалагічнай турмы, якую мы носім у сабе. У герояў аповесці ледзьве не атрымалася. Атрымалася, калі на суперак ненавісці з'яўляецца лінія любові. Двое апошніх у сваёй мясцовасці маргіналаў знаходзяць адно аднога. Іван беспрытульны вандроўнік па мянушцы цвічок, бо ён збірае рознае жалеззе, бо ён робіць з гэтага жалеззя дрымбы, як ва ўкраіне называюць варган. Іван, які сваёй любоўю спрабуе адчараваць, вернуць да жыцця, вернуць голас знямелай Дарусі. Божа, Божа, яна не мавала чвэрць стагоддзя, аж пакуль не адчула ў сабе зародкі жывой, забытай мовы, калі таты на могілках. Але цяпер пад Іванавымі рукамі яна такі загаварыла. Грубым, нялюдскім голасам, падобным на роў параненага звера, ці намаганне адначасова нямога, глухога і невідучага. Але загаварыла словамі, даўно запярэчанымі яе языком і горлам словамі. Гэта была нейкая дзікая гартанная безвыходнасць і надзея адначасова, падзяка і просьба, праклён і смех. І тады Іван заплакаў. Сарамлівыя мужчынскія слёзы каціліся па няголеным цвічковым абліччы і капалі на распаленыя грудзі Дарусі. І яна, сабраўшы ўсе свае сілы, волю
и злость таки отказала ему. Иване. Скончу гэты аповед вершамі. Весною 22-го, другі выпуск, я запісаў пра ваенную паэзію, якая толькі-толькі пачала паўставаць і перакладацца на беларускую мову. І публікавалася на інтэрнэт-старонцы Таубін, старонцы сучаснай беларускай паэзіі, якая імгненна у знак салідарнасці ператварылася ў старонку украінскай паэзіі. Рэдактары Таубіна стварылі вялікую рубрыку «Make Poetry Not War», дзе салідарныя з Украінай беларускія паэты і паэткі, перакладчыкі і перакладчыцы змяшчалі свае перастварэнні, падборку за падборкаю. Юля Тимофеева, Артур Камароўскі, іншыя перакладчыкі і перакладчыцы. Ладную частку гэтых публікацый зрабіў аўтар гэтых словаў. Сёлета ў 24-м годзе вынікам гэтай рубрыкі зрабілася папяровая кніга. Папяровая кніга з назваю «Пра словы і цішыню між імі», зборнік украінскай паэзіі. Кніга, якая таксама не магла б выйсці ў Беларусі, а таму ёсць беларуска-шведскім праектам. Зноў масток салідарнасці між шведскім выдавецтвам Ариэль Форлак і беларускім інтэрнэт-часопісам Таубін. 13 украінскіх паэтак і паэтаў пераствораныя 4 беларускімі перакладчыцамі і перакладчыкамі. Пакажу вам некалькі паэтаў і вершаў у сваіх беларускіх версіях. Эмоцыя зразумелая кожнаму з нас, як украінцу, так і беларусу. У часы выпрабаванняў, у часы, калі людзі непасрэдна гінуць і пакутуюць на вайне, ці мае права на слова спачування чалавек, які знаходзіцца як бы збоку, на дыстанцыі, на адлегласць. Пытанне рытарычнае. Канешне ж, мы маем гэтае права, але разам з тым штосьці не так. І гэтае не так намацвае, робіць выпуклым. З гэтым не так не толькі паэтычна, але, можна сказаць, псіхатэрапеўтычна працуе выдатная паэтка Ірына Шувалова. Працуе на дыстанцыі, здалёк, калі, можа быць, не бачыш гэтага пекла так блізка, затое ты перабываеш на адлегласці, якая дазваляе абагульніць, універсалізаваць. Тое, што дало падставы згаданаму ўжо тут Астапу Слівінскаму сказаць, магчыма, найлепшыя тэксты, творы пра украінскую вайну будуць зараз напісаныя не ва ўкраіне. Вось жа Ірына Шувалова. Калі мяне не забіваюць, ці маю права я размаўляць з тымі, каго забіваюць, на роўных? Ці маю я права балець, калі не маю раны, скардзяцца, калі не маю страты? Ці маю права на бяссонне, калі тут не чуваць сірэну? Блізкасць смерці цяпер ляжыць між намі на стале, як буханка з запечаным унутры ножом. Калі мяне не забіваюць, што я магу сказаць тым, каго? Так. Бо пераламіўшыся аб смерць, мова робіцца сама да сябе непадобнай. І вось, мы з табой ужо не размаўляем на адной. І нарэшце, калі мяне не забіваюць, ці маю права я хацець трымаць цябе гэтаксама моцна, як звыкла трымаць дагэтуль, калі яшчэ не забівалі ніводную з нас. Вайна, як і нашы вялікія рэпрэсіі, робіць штосьці з мовай і ейным успрыняццем. Як ва ўкраіне, так і ў сённяшняй Беларусі. Паэты, паэткі, якія раней, не задумваючыся, карысталіся рускай мовай, таму што гэта была іх сямейная мова, таму што паэт мусіць пісаць так, як думае, так, як дыхае, так, як бачыць сны. Сённяшнія аўтары ўсё часцей дыстанцуюцца ад расійскай, як бы захопленай і ўзятай у заложнікі сённяшнімі акупантамі. Таму ніяк не дзівяць украінамоўныя эксперыменты раней выключна расійскамоўнага адэскага паэта Барыса Херсонскага. У дадзенай анталогіі ёсць яго вершы, перакладзеныя і з той, і з гэтай мовы. Я прачытаю ягоны верш, который з расійскай, бо ён яшчэ даваенны, больш за тое, ён у пэўным сэнсе беларускі. Ён з 20-го году, тады, калі улетку у
восень гучалі галасы салідарнасці з намі і нашай спробай паўстання. У Барыса Херсонскага напісаўся тады цыкл, так бы мовіць, прысвечаны беларускім сілавікам, беларускім амонаўцам. З таго часу наш сусвет зрабіўся яшчэ трагічнейшым, але гэтыя вобразы не паблеклі. Школа ОМОНу – адвечная звераферма, дзе гадуюць пачвараў на смерць хрысціянам у Калізеі. У спецыяльным схове замарожаная іх сперма, іх скамянелыя зубы пад шклом у кожным музеі. Імі пралітая кроў, проста формула ў сшытку. Розныя ўзоры, габрэі, рымляне, інкі. Орган любові даўно ў іх засох без ужытку. То зачынаюць дзяцей з дапамогай гумовай дубінкі. Ці той дубінкі, якая радае збітым спінам, ці той дубінкі, якая ва ўсе адтуліны лезла, ці той, якая служыла чыноўным крытынам, што забівалі і нявечылі, не пакідаючы крэсла. Ці той дубінкі, што пляжаць старэнькіх ды малалетак. Вось дрэсіроўшчык ідзе са шматкамі цёплага мяса, ды абыякава сочаць драпежнікі з клетак, бо найсмачнейшая ежа. Народная маса. І скончу сёння адным з найлюбімейшых вершаў, вершам, які напісаў адзін з сённяшніх лідараў украінскай паэзіі. Паэт і музыка Паўло Карапчук, ужо знаны беларускім аматарам паэзіі, бо аўтар пару разоў прыязджаў у Менск на паэтычныя фестывалі. Добра ўразіў слухачоў-гледачоў на фестывалі вершы на асфальце памяці Міхася Стральцова. Паўло Карапчук, які піша лепей і лепей з 22-го году, знаходзячы самыя правільныя словы для людзей, траўмаваных вайной, не даючы забывацца пра любоў у часы ненавісці, не стамляючыся нагадваць, што ўвесь гэты кашмар непазбежна скончыцца. Скончыцца, калі мы штодзень будзем прыкладаць да гэтага намагання. А памроіць пра шчаслівую перамогу заўсёды можна. Часам гэта дапамагае ў змаганні. Калі вайна скончыцца, я маляваць му карціны на абстраляным беразе у прыморскім гарадку. А я ў палескім лесе буду збіраць маліны. Уважна, каб не было расцяжак, кранаць лісток па лістку. А я дзетак буду выхоўваць светлымі і цікаўнымі. А я трамвайныя лініі аднаўляць пацярпелыя. А я па-ранейшаму буду барыстам і гатаваць му каву, калі аўтамат верну і застанецца кавярня цэлую. А я і далей у лагістыцы. А я працягну дабрачыннасць, а я захварэлых буду выцягваць з псіхічнай ямы. Я ж буду маліцца за ўсіх, пакуль ёсць магчымасць. Пасля вайны кожны будзе іншы, і гэткі самы. А я на краіну родную буду глядзець з вышыні, а я з пасяджэння на Божым судзе у час прысуду. А я з пракаветных заклёнаў і жару ў купальскім агні. А я калісь нараджуся, вырасту і таксама буду. А я паўтараць му прозвішчы ды імёны, дзякуючы героям, хто выжыў і тым, хто не. Пра тое, што будзе пасля вайны, так натхнёна і так адчайна мроецца на вайне. Дзякуй украінскім творцам за іх нескоранасць, за іх нестомнасць, за іх чалавечнасць і святло. Дзякуй беларускім перакладчыкам за салідарнасць. Дзякуй выдаўцам, як нашым, так і калегам з розных краінаў, якія ў часы рэпрэсіі пагрому будуюць масты між народамі і культурамі. Дзякуй усім вам, сябры, за тое, што глядзіце і слухаеце нашыя выпускі. Вы самі, як і іх героі, пісьменнікі, перакладчыкі, робіцеся часткай незалежнай беларускай культуры. Звярніце, калі ласка, увагу на апісанні пад гэтым відэо. Лінкі вядуць да кніжак, пра якія я вам сёння распавядаў. Чытаем пісьменнікаў і іх перакладчыкаў, падтрымліваем Украіну і будуем Беларусь нашых мрояў. Слава Украіне і, безумоўна, жыве Беларусь!